Дом нумар 30 па вуліцы Карла Маркса, стары адрас Падгорная, 34, быў пабудаваны ў пачатку 20-го стагоддзя польскім архітэктарам Генрыхам Гаем у стылі мадэрн, як даходны. А фундатарам і ўладальнікам быў вядомы доктар Сігізмунд Карлавіч Свянціцкі, які на працягу 8 год узначальваў таварыства мінскіх урачоў і заснаваў бясплатную лячэбніцу для бедных. Арыгінальныя каваныя ўваходныя дзверы будынку упрыгожвае вензель з літарамі «З» і «С». Гэта першыя літары імені і фаміліі доктара. Ён быў лепшым доктарам свайго часу, рабіў пераліванне крыві, унутрапалосныя аперацыі. Дарэчы, калі б ён і не быў вядомым доктарам, то ўсё роўна б застаўся ў беларускай літаратуры як каханы пісьменніцы Элаізы Ажэшка. Па невядомым прычынам гісторыя кахання скончылася, а Свянціцкі ажаніўся з Марыяй, пляменніцай Адама Міцкевіча. З 1908 па 1910 год па вуліцы Карла Маркса, 36 размяшчалася бюро грамадскіх інжынераў Гай, Свянціцкі энд Ко, заснавальнікамі якога былі архітэктар Генрых Гай і сын Свянціцкага Зыгмунд. Адным з праектаў бюро было завяршэнне будаўніцтва касцёла святога Сымона і святой Алены ў Мінску. Што датычыцца планіроўкі, будынак падзяляецца на две часткі – па вуліцы Карла Маркса і па вуліцы Леніна. Жылыя памяшканні ў кожнай з іх групуюцца вакол сходавага вузла. Агульную строгасць архітэктурнага аблічча дома змякчаюць асобныя ляпныя дэкаратыўныя элементы. Аконныя выемы маюць розную форму і памеры, упрыгожаны ажурнымі металічнымі рашоткамі. Па ўсім фасадзе змясцаваны размаітыя балконы з металічнай агароджай рознага малюнку. Унутры дом выглядае ўражальна. На прыступках мацаванні для дывановай дарожкі, над галавой шкляная столь. На сходавых пралётах вокны, што выходзяць у светлавы калодзеж, пабудаваны па модзе таго часу для асвятлення і вентыляцыі хаты. У 1920-30-е гады дом зваўся другім домам саветаў, бо ў ім жыла партыйная эліта. У гэты час асобныя кватэры тут мелі былы старшыня часовага ўрада Савецкай Беларусі, пісьменнік і акадэмік Зміцер Жылуновіч, больш вядомы нам як Цішка Гартны, старшыня ЦВК БССР Аляксандр Чарвякоў, старшыня СНК БССР Мікалай Галадзет, яго пераемнік Афанасій Кавалёў і іншыя афіцыйныя асобы. У жніўні-верасні 1920 года тут спыняўся Фелікс Дзяржынскі, які займаўся ўмацаваннем працы мінскага губчака і асобага аддзела Чырвонай арміі. У доме жылі вядомыя дзяржаўныя дзеячы Пантелеймон Панамарэнка, Кірыл Мазураў, вучоныя Мікалай Нікольскі і Міхаіл Мацэпура. Сёння тут знаходзіцца літаратурны музей Петрусяброўкі, дзе народны паэт Беларусі
акадэмік, ганаровы грамадзянін Мінска, жыў і працаваў з 1951 па 1980 год. Гісторыю знакамітага дома працягваюць мемарыяльныя пакоі літаратурнага музея Петруся Броўкі, бібліятэка і рабочы кабінет паэта. Таго асяроддзя, дзе ўсе рэчы і мэбля стаяць на тых месцах, што і пры жыцці паэта. Адзінае, што было зменена супрацоўнікамі музея, зроблены вонкавы рамонт сцен, даху, павенчаны іншыя фіранкі на вокны. У пакоі, дзе размешчана бібліятэка, паэт любіў прымаць гасцей. Тут пабывалі пісьменнікі і паэты, дзеячы культуры і мастацтва Беларусі, творцы нацыянальных літаратур былых савецкіх рэспублік і замежных краін, дзяржаўныя і грамадскія дзеячы. Петрусь Броўка набываў сваю бібліятэку, якая налічвае больш за 3000 адзінак кніг, мастацкую літаратуру, гэта класіка замежнай еўрапейскай літаратуры ў перакладзе на рускую мову, пачынаючы з рымскіх часоў да 1980 года, руская класічная і руская савецкая літаратура, украінская класіка, беларуская класічная і пасляваенная літаратура. Ёсць асобыя выданні японскай, кітайскай, карэйскай літаратуры. У бібліятэцы Петруся Броўкі значацца кнігі па беларускаму і рускаму літаратуразнаўству і мовазнаўству, слоўнікі Даля, Ушакова, Ожыгава, беларускія слоўнікі. Сярод энцыклапедый Большая советская энциклопедия, краткая литературная энциклопедия, украинская советская энциклопедия, белорусская советская энциклопедия, книги по истории СССР и БССР, даведачная літаратура пра выдатныя гарады ў былым Савецкім Саюзе і замежных краінах. Пасярэдзіне пакоя круглы стол. Вакол стола 4 мягкія крэслы. На столе парцалянавая ваза 1970-х гадоў нямецкай фабрыкі Stadtwerk Porzellanfabrik. Каля сцяны раскладная канапа, на ёй посцілка. Каля канапы столік пад тэлефон. На ім тэлефонны апарат тых часоў і мноства тэлефонных даведнікаў. Адзін ціш любіць, паважае, другі каб гул, нібы набат. Мяне ж, прызнаюся, кранаюць малы ручай і вадаспад. Ты толькі ўслухайся старанна, гамоняць шчыра, так, як след, ручай для сэрцаў закаханых, а вадаспад на цэлы свет. На століку з паліцыю тэлевізар Беларусь. У 1954 годзе мінскі радыёзавод пачаў зборку першых беларускіх тэлевізараў. Выпускаліся яны тут амаль 2 дзесяцігоддзі. Першы тэлевізар меў назву «Беларусь». Людзі спецыяльна прыходзілі да вітрын ГУМа, каб хоць разок убачыць такое дзіва. Мадэль мела экран дыяганалю 31 сантиметр і была разлічана на прыём 3 тэлевізійных каналаў. Аднак, каб пераключыць канал, трэба было змяніць высокачастотны блок ззаду тэлевізара.
Менавіта такі тэлевізар быў падораны Петрусю Броўку на 50-годдзе ад Саюза пісьменнікаў БССР. У 2017 годзе будаўнікі, што працавалі на былым лецішчы Петруся Броўкі ў Ждановічах, знайшлі яго сярод будаўнічага смецця, дзе ён праляжаў невядома колькі часу. На тэлевізары змешчана гравіроўка, якая сведчыць аб яго паходжанні. Усведамляючы каштоўнасць сваёй знаходкі, будаўнікі перадалі яго ў наш музей. На ім у рамцы пад шклом фотаздымак Пятрусь Броўка з жонкай і сынам. На паліцах стала фотаальбомы, часопісы і іншыя выданні, якімі цікавіўся паэт. Побач з ім металічная газетніца з пластмасавай ручкай. Тут змешчаны часопісы і газеты. Паэт, сядзі нядоўга дома, тым больш як малады пакуль. Патрэбен рух табе самому, але найбольш твайму радку. Радок нібы карэнь у глебе, радок нібы віхуры свіст, радок нібы маланка ў небе, радок нібы вясновы ліст. Ты на ручай паглянь, паслухай, як ён струменіць і пяе, а без паветра і без руху, і ён заплесніць, загніе. Яшчэ раз звернем увагу на канапу, а над ёй любімая карціна Петруся Броўкі, праца народнага мастака БССР Віталя Канстанціновіча Цвіркі, летні пейзаж. У рабочым кабінеце ў першую чаргу ўвагу прыцягвае рабочы стол, на якім паэт стварае свае творы. На стале мноства рэчаў. Дарэчы, у нашым музеі захоўваецца сувенірны кубак 19 стагоддзя з курортнага горада Цэпліца, якой Пятрусь Усціновіч выкарыстоўваў у якасці вазачкі для алоўкаў. Яна зроблена з так званага рубінавага шкла. Каб дабіцца чырвонага колеру, пры варэнні шкляной масы вводзіўся вокіс медзі. На гранях, выкананых у выглядзе лінз, зроблена гравіроўка нямецкім гатычным шрыфтам. Таксама на стале многа рэчаў, якія служаць яго аздабленнем. Фігурка зубра, тачылка ў выглядзе цацачнага тэлевізара, драўляны разны чаравічак, фотаздымак маленькага сына Юрыя, які датуецца 1947 годам. Асаблівую ўвагу прыцягвае барэльеф Янкі Купалы з надпісам 1955.A.Ш.
Адным з сімвалаў элітарнасці стаў металічны каляндар-перакрут, так званы бясконцы каляндар. Дадзены экземпляр быў выпушчаны на ленінградскім манетным двары. Ён упрыгожаны барэльефам з выявай будынка адміралцейства ў Санкт-Пецярбурзе, які быў пабудаваны ў першай палове 18 стагоддзя. Сёння падобныя календары зноў ёсць у продажы і пры жаданні інкрустуюцца каштоўнымі камянямі ці металамі. Але перадаць дух часу здольны толькі арыгіналы, адзін з якіх вы зможаце пабачыць у нашай экспазіцыі. Каля стала два крэслы. На адным сядзеў і працаваў гаспадар кватэры, другое, насупраць, для тых, хто заходзіў да Петруся Броўкі. Як успамінае сын паэта, Юрый Пятрович Броўка, да бацькі прыходзілі, калі ён вяртаўся з працы, пісьменнікі і паэты, супрацоўнікі рэдакцыі, энцыклапедый і іншыя людзі. Часцей за ўсіх бываў тут Пятро Глебка. Як вядома, яны сябравалі яшчэ з пачатку 30-х гадоў, калі разам вучыліся ва ўніверсітэце ў Мінску. Бываў тут, калі прыязджаў у Мінск, Міхаіл Ісакоўскі, перакладчык твораў Петруся Броўкі на рускую мову Якаў Хілемскі. За працоўным сталом сервант. У серванце кнігі, напісаныя Пятром Усціновічам Броўкам, а таксама беларуская савецкая энцыклапедыя. Ініцыятарам стварэння і першым галоўным рэдактарам выдання быў Пётр Усціновіч Броўка. За стварэнне ў экстрэмальна кароткі тэрмін з 1967 па 1976 год 12 тамоў беларускай савецкай энцыклапедыі усе вядучыя члены аўтарскага калектыва атрымалі дзяржаўную прэмію БССР. А выдавецтва, дзе стваралася энцыклапедыя, атрымала назву «Беларуская энцыклапедыя імя Петруся Броўкі». Над сервантам фотаздымак у рамцы з дарчымі надпісамі артыстаў імя Янкі Купалы на 60-годдзе з дня нараджэння паэта. На ім Пятрусь Броўка разам са сваім настаўнікам, клапатлівым крытыкам, а пазней добрым сябрам Янкам Купалам. Падобны здымак не адзіны ў Мінску, такі ж самы, хіба крыху меншы па памерах, можна ўбачыць у Дзяржаўным літаратурным музеі Янкі Купалы. Сапраўдны россып зорных аўтографаў супрацоўнікаў трупы Купалаўскага тэатра 1965 года. Стэфанія Станюта, Вера Пола, Барыс Платонаў, Леонід Рыхленка, Владзімір Дзядзюшка. Больш як 40 акцёраў палічылі за гонар пакінуць свой подпіс на такім вось шчырым падарунку з нагоды 60-годдзя Петруся Броўкі. Каля серванта канапа, на якой часам у гадзіны працяглай напружанай працы даводзілася паэту адпачыць. Каля канапы таршэр. Паэт у асноўным пісаў свае творы алоўкам, аднак часам даводзілася некаторыя друкаваць на машынцы. У гэтым яму дапамагала жонка Алена Міхайлаўна. Машынка, прадстаўленая ў кабінеце, «Континенталь», мадэль А-стандарт
1939 года выпуску. Для патрэт пісьменнікаў раскладка літар была заменена на беларускую. На сцяне фотаздымак Петрусяброўкі з Максімам Рыльскім і Александрам Твардоўскім, а таксама палатно «Кармленне аленяў» з серыі «Белавежская пушча». Ідуць і дні і ночы, ідуць пражытыя гады, і час гаворыць нам аднойчы: ты ўжо даўно не малады. Пачуццяў адшумелі крылы, мінулі песень ручаі, жыццё маю душу накрыла, як кветкі снегам у маі. Аглядаючы пісьмовы стол, машынку для друку, блакноты, календары, гадзіннікі і іншыя прадметы інтэр'еру 50-80-х гадоў, нібы вяртаешся да моманту натхнёнай працы і бурлівага жыцця ў кватэры народнага паэта.